Так, выдатно. Ну, зараз мы поглядим на вынікі працы. Хлопцы, ну что у вас тут? Ну поклеили, вроде ровно. Нормально, нормально. Павел Александрович, а ты кто такие? За что вы сюда поклеили-то? А вы не ведаете? Золотой век, Ну, канцлер, Великое княжество Литовское, и реформация. что? Павел Александрович, шаго его сюда поклеили. Вы за правду хотите ведать? В общем. Ну, глядите, хлопцы, вы сами захотели. Павел Александрович. Вильня! 1551 год! Миколай Радзівіл Чорный приезжает до своего брата Яна. Ян! Вітаю, Яне. Чаго кликал, ты ж ведаешь, у меня работы по вушы. Миколай, я хотел поразмаўляць. Поразмаўляць? Раней трэба было размаўляць, а не писать скарги великому князю. Миколай, ты ж ведаешь, я хворы. Можа, уже и не давядзецца вось так с тобой сустрэцца, каб побачыць адзін аднога. Ты кажешь, хворы? А кто теперь здоровый? Мне самому ноги страшно болять. А я, між іншым, гэтымі ногами абышоў палову Нямецчыны, каб здабыць княжскі тытул у тым ліку і табе. І што я атрымаў падзяку? Злосць і сваркі з твайго боку. Я клапаціўся пра цябе, а ты мне ўвесь час жыць не даваў. То маёнткаў табе было мала, маіх табе хацелася, то я тытул атрымаў ад вялікага князя, і гэта табе было кепска. Што ты ад мяне хочаш? Браце, можа, гэта падасца табе дзіўным і нечаканым, але я хочу памірыцца. Памірыцца? Памірыцца? Ты ўвесь час казаў, што я не так жыву, што я не так раблю. Калі маёнткі дзялілі, ты дайшоў до таго, што абяцаў, ты кляўся не пакінуць мне і гузіка лішняга. І ўсё гэта ў прысутнасці паноў радных і вялікага князя. Миколай, я ведаю, шмат было крыўдаў паміж намі, але цяпер я не ведаю, колькі мне жыць засталося. Прашу цябе, дзеля Бога, дзеля ранаў Ісуса Хрыста, давай паразмаўляем як браты. Можа, гэта апошняя наша з табою размова на гэтай зямлі. Не, я не жадаю з табой размаўляць. Бо ты не толькі мяне, ты і род Радзівілаў не шануеш, паддаўся да нейкіх евангелікаў. Цябе не цікавіць не тое, што пра наш шляхта скажуць, не тое, што як твае ўчынкі адаб'юцца на маёй службе. Я канцлер! На маіх плячах цэлая краіна, а брат у мяне евангелік. Ты ніколі не цікавіўся пра мяне. Ты дбаў толькі пра сябе. Миколай, стой! Я разумею, мяне цяжка прабачыць,
Я грэшны чалавек, але наш Господ святы. І калі немагчыма паразмаўляць, прашу цябе прыняць ад мяне адну рэч. Гэта Біблія, выкладзеная нашай умовай, доктарам Францішкам з Карыною з Полацка. Яна надрукавана яму віну. Гэтую Біблію я заўсёды імкнуся мець пры сабе. Возьми, прашу, возьми. Пакінь гэтую Біблію сабе. Гэта ж твоя маёмасць, князь Радзівіл. С Богом, брат. Я буду молиться за тебя. Пані Кароліна, а що ви думаєте про ті події, які узрушили усю Вільню? Не ведаю, что и думать, моя каханая Тепля. С одного боку, шкода королеву нашу, небожчицу Барбару, что так рано сошла со свету, а с інших уже ясно, что панаванию Радзівілам надо ходить конец. Почекайте! Радзівіли ранее поміж собою не вельми сябравали. А тепер уже, мабуть, зусім перегрызуться. Ви чули, як яны маёнткі поміж собой дзялілі? Не. Сварыліся. Казалі, падзелім усё пополам. А калі няроўны лік хлопаў будзе, дык і тых рэзаць на часткі. Не может того быть, что пани Каша не поверу, каб людей на частки пиловать собирались. Ну, людей-то, можа, б і не пілавалі. Ёсць усё ж таки у нас у Літве статут. А кареты, будынкі можна падзяліць на часткі? Я пра што? Праўду прымаўка кажа, каго Бог карае, у таго найперш розум адымае. Дык гэта ён виноваты, что вялікі князь зараз так пакутуе, да и мы разом з ім. Так, моя милая Каролина, гэта ж ён пераканаў Сонь і паноў раду, што без Барбары вялікі князь і кароль памрэ, а дзяржава застанецца без монарха. Правду кажуць, ён ездзіў у Вену да імператора і прыдбаў тытулы сабе і брату, каб Барбару прызналі парай Жыгімонту. Ён жаніўся з 15-гадовай Альжбеты толькі за тым, каб здабыць тытул польскага графа. Ён ва ўсім вінаваты. Хто гэта ён? Пра каго размова ў гэтакі позні час? А што, шановны пан Ян не ведае, хто кіруе нашай краінай вялікім княствам літоўскім, калі кароль і вялікі князь сядзіць у Кракове? Мікалай Радзівіл. Менавіта ён, яснавяльможны наш канцлер, каго за вялікую густую бараду празвалі чорным. Але чорная яго не толькі барада, але і душа. Конец хутка будзе Радзівілам. Пасля смерти Барбары вялікі князь хутка забудзецца пра яго заслугі-паслугі. І Радзівілам давядзецца саступіць першае месца ў Літве іншым, больш годным людзям. Дай же Бог, панове, каб і для чорнага надышоў чорны дзень. Конец Радзівілам. Канчатковы конец. Хвилиночку. Чекайте, я зараз хвилиночку.
мостик. Пакінь я почитаю завтра. Так гэта ад евангелікаў. Яны прасілі перадаць тэрмінова. Добра, пакінь я почитаю завтра. Гэтым листом поведомляем пана нашему канцлеру, что літасцівы наш пан Ян, брат вашей князькой мости, покинул гэты свет. Наш пан Ян, брат вашей князькой мости, покинул гэты свет и пошел до Господа. У сваім тастаменце ён просіць перадаць вам Біблію, якой ён штодзённа карыстаўся, выконваючы апошнюю волю святой памяці Яна Радзівіла, перадаем вам ягоную Біблію. Прабач мне, Яне, што я не пачуў цябе. Господ, даруй мне, што я не паслухаў цябе, Господ. Навошта я адкінуў руку, працягнутую руку роднага брата? Дні чалавечыя, як трава, як польная краска, так ён цвіце. Пройдзе над ім ветер, і няма яго, і месца ягонае ўжо не пазнае яго. А ласка Гасподня ад веку і да веку тым, хто баіцца яго. Не стала Барбара, і святло паблякла. І вось цяпер Ян. И сам я уже не ведаю, где хутка мой конец. Яня, что ж ты хотел сказать мне, братья? Пробачьте. Вильня, 1553 год. Что? Что мне сказали? Я сказал, Вильня, 1553 год. 2 года прошло. Ясновельможный пан Николай, до вас прибыл шановний пан Астафій Волович. Вітаю самого працовитого і знаного працівника державної канцелярії. Заходь, є справа. Вітаю, пан канцлер. О, бач, ти працюєш, не шкодуючи себе. Правда, видать, люди кажуть, що ти 2 года вже не спиш, а ночі проводиш у канцелярії, складаючи документи. Не все так страшно, пані Астафію, але праці так шмат, що спать сапраўды няма калі. Так про яку справу ти хотів со мною поразмовляти? Ці не про те перемоги, що ти вел у Москве? Ну, до Москвы мы еще дойдем. А теперь я хочу тебе показать 2 державные инвентары. Один за гэты год, а другие за минулый. Ну, что бачишь? Бачу, что державный скарб наш пустее, гроши меньше стали збирать, податки скоротились. Вось и я про тое ж, а ты кажешь, спишь, не спишь. За что войско утрымливать будем, за что крепости ремонтовать? Вунь, у Киеве замок разбурается, там тайший воевода грошей просить, а я не ведаю, где их взять, не могу дать. Коли далей так пойдет, то голыми и босами будем. З инвентара видать, что замежный гандаль наш змізарнее, а чому, не ясно? Ось. Мытни треба проверить, пані Астафію, мытни. Наши мытники давно уже меня турбуют, особливо на заходе. Отколь монета звонкая повинна ракой литься, а я на ручаиной тонюсенькой ледве цурчить. А ты погляди, пан канцлер, что на тым заходе робится. Далі Бог, нічым добрым гэта не скончыцца.
Люди у Бога перестают верить. Лютер кричит, что все повинны Библию читать, что никаких образов церквей быть не повинно. Монахи женятся, монахини замуж выходят. Мерзота нейка. Быў я ў тых немцаў і лютараў, ці якіх яшчэ евангелікаў, бачу. Не такія яны ўжо страшныя, пане Астафею. А працуюць так, што дай нам, Божа, з імі зраўняцца, то даўно б не думалі, адкуль грошы ўзяць. А тое, што монахі женяцца, дык і апостолы Христовыя таксама жонак мелі. Бачу, пан канцлер Бібліяй цікавіцца. Брат падраваў. У гонар яго і чытаю, вось, заўсёды са мною. З Берасці пишут, что не только книги, але и проповедники их не до нас едут веру новую проповедовать. Пане Астафею, вырашыў я паехаць у Берасці на мытню з інспекцыяй. І пагляджу, чым там мытнікі займаюцца, а заодно пагляджу, як мяжа з Польшай ахоўваецца. А ты едзь на ўсход у Магілёў і паглядзіш там, чым займаюцца мытнікі. Трэба паглядзець, чаму скарб пусцее і дзяржава наша не багацее. З Богом! З Богом! Чоў! А что? Что здарылася? Веша, ты нічога не ведаеш! Як такіх людзей на мытню бяруць? Мытнік абавязаны ведаць усё! Да не бабашы ты ўжо! Мытнік павінен казаць толькі тое, што трэба і калі трэба. Кажы, што я павінен быў пачуць? Абазнаныя людзі гавораць, што хутка сюды прыедзе канцлер! Да нас! З інспекцыяй! Сам канцлер? А что ему тут робить? Что инспектовать? Як что? Мяжу з палякамі вядзем? Но. Слупы памежную зямлю закопваем? И? Але грошаў скарб менш сталі даваць? Что? Ці ты не чуў, што пан Радзівіл так узяўся за дзяржаўныя справы, што свету белага за імі не бачыць? Калі інспекцыя пройдзе кепска, то и мы не побачим. Что робить? Галоўнае, каб ён не закрыў мытню. Калі не закрые, то і нас без працы Бог не пакіне. Спраўныя мытнікі заўсёды патрэбныя. Ой, не на добро ён сюды прыязджае. Відаць, нешта задумаў. Каб яму добра жылося. Ай, нічога, брат, неяк выкруцімся. Не першы раз нам сустракаць такого гостя. Галоўнае самім сказаць чаго лішняга. Будем молчать, як рыбы, а вы беда пронесла. Это что ж такое робится? Канцлер приехал, а яго никто не сустракае? Так я и мяжу мог пройсці незаўважным. Ваш княжка мость, не могу нават уявіць, як гэта вас не сустрэлі. Мяжа у нас ахоўваецца пільна, варта стаіць на пагатове. Ух! Ну, не турбуйтеся, панове, я и хотел быть незаўважным, каб поглядеть, что у вас тут робится. А заодно маю до вас шэраг пытанняў по гандлі. Скажите, як гэта так сталося, что прыбыткі скарбу зменшыліся? Куды вы глядзіце? Мы, ясна вяльможны пан канцлер, адказваем за мытню, а не за податки. До того ж, гандлёвые люди стали меньше ездить на заход, кажут, там монета тонейшая стала, цены растут. Откуда же нам гроши брать? Нешта я не разумею. Чаму летась зборы былі большыя, чым сёлета, а пазалетась больш, чым летась? Дык поляки. Ранее яны бралі з гандляроў менш, а цяпер так мы-то ўзнялі, што хутка гандлёвым людзям стане невыгодна до нас прыязджаць. Поляки. Да таго ж у нас і мяжы з Польшай выразна не было. Ну, мяжу мы цяпер добра уладковваем.
Слупы укопаем, будет надейно. Ужо надейно, ваша князькая мость. Вось, проповедника некага затрымали. З боку Польши шел. Якого проповедника? Пришел до нас некий ксёнз з Кракова. Пришел и кажа, что хоче у нас застаться. А яго з Польши выгнали за нейкую веру евангельскую. А при ім книжек шмат было и французских, и немецких, и латинских. И все, я думаю, евангельские. О! Евангелистские. Ну, добре. Дякую, что упильновали. Вядите сюды гэтага проповедника, я хочу з ім поразмаўляць. Вот! Як звать? Откуль до нас приехал? Симоном меня звать, ваша мость. Прозвище маю Зациус, типа просто музак. Прибыл до вас с Кракова. Чем займаешься? Что робить умеешь? Я святар. Служил при катедре. Служил? А что теперь робишь? У Кракове я познакомился с верой евангельской. Почал Слово Божие читать. Но тут мне и сказали або новой веры выракайся, або у дорогу выбирайся. Ну, так я у вас и опынулся. Хочу пока что жить у Литве, где, кажут, свобода христианской веры небывалая квітнее. И вось ужо, который тыдзень, чакаю, як справа моя вырашыцца. А что ж это за штука такая? Вера евангельская, что ты дзеля яе и место выгодное, и родный край покинул? Вера евангельская. Ну, по правде кажучи, ничего нового я вам не скажу. Покайтеся и верьте у Евангелия, як казав святый Ян Хреститель. Я перачитывал Библию некалькі разоў и зразумеў, что мне трэба покаяться. По правде, дык я и раней гэтае слово ведаў, але ўсё адкладваў, думаў, яшчэ не час. Кожны год казаў сабе, што трэба змяняць нешта ў жыцці. І кожны раз пераносіў гэтыя змены. Усё мне веры не хапала. Баяўся памыліцца, людзей баяўся. Што пра мяне падумаюць, што пра мяне скажуць. А раптам мне тое нешта зраблю, тады ізноў каяцца, ці што. І так ішлі гады. Аж аднойчы натрапілі мае вочы на словы святого апостола Павла. Праведник верой жить будет. Чакай, мне так само гэтае слово не часто сустракалася. Вось, праведник верой жить будет. Скажи мне, что ты зразумеў праз гэтыя словы? Нечакана трохи для мяне, што ваша моць Біблію пры сабе мае і чытае яе, як відаць, пільна. Так, брат падараваў, чытаю яе ўжо 1,5 гады. Дык што табе адкрылася? Што ты зразумеў праз гэтыя словы? Я, ваша моць, зразумеў, што дастаткова толькі прыняць ахвяру Хрыста, які памёр замест мяне. Я прыняў, і гэта напоўніла маё жыццё сэнсам. Якім сэнсам? Сэнс майго жыцця служыць Богу. Рабіць тое, што я рабіў, але толькі для Бога. Я быў святаром і працягваю ім быць, але я цяпер служу толькі Богу. Я маю Біблію, я чытаю яе і абвяшчаю Слово Божие. Сэнс моей проповеди ў тым, каб мы абнавілі адносіны з Ісусом Христом. Дзіўныя рэчы ты кажаш.
Рабіць тое, што і рабілі, але для Господа. Што ж ты нічога не просіш у мяне? Маю одну просьбу до тебя, княже. Дозволь мне застаться в Литве и проповедовать тут Евангелие. Добра, дазваляю табе застацца ў дзяржаве нашай вялікім княстве літоўскім. Прапаведуй, як разумееш. Дайце гэтаму чалавеку 5 дукатаў з майго скарбу і ахоўную грамату. Я не ведаю, чым я могу вам адзячыць. Памаліся за мяне. Буду молиться за вас, сколько маю сил. Чув? А что? Что ты заважив? Вечно ты нічого не розумієш. Як таких людей на мить уберусь? Да не марусь ты уже. Кажи, что ты зауважил? Наш канцлер евангелик. Евангелик? Откуль ведаешь? Библию с собой постоянно носить. Это раз. Но проповеднику этому заку дал ахоўную грамоту 5 дукатов. Это 2. И сюды приехал нечаканно. Это 3. Что? Чакай. Первые 2 пункта я разумею. А при чем тут нечаканный приезд? Я давно зауважил, что у нас на Бересте на мытью берут абы кого. У нашем городе евангеликов больше, чем у інших местах, разумеешь? Не разумею. Ты что тут разуметь? Пан воевода приехал до своих одиноверцев. А заодно и мытью поглядеть, и мяжу проверить. А мою правду ты кажешь? Что нам робить? Мы повинны быть больше осторожными. Ёсць там, конечно, указание проповедников гэтых затрымліваць, книги их не забирать, але вялікай руплівасці тут проявлять не след. Слушно кажешь, а то затрымаешь якого волоцугу евангелика, а ён сябра нашего канцлеру. Пильность, яшчэ раз пильность. Я думаю, что хутка мы доведаемся про незвычайныя рэчы. Ага. Только боком яны нам не вышли. Кто думая головой, тому каждый будет свой. Ходим на службу, а то не будем на место, дык оправдаться не будет шить. Христос памёр за безбожнікаў у вызначены час, калі мы былі яшчэ нямоглымі. Бо і за праведніка наўрад ці хто памрэ, хіба за дабрачынца, магчыма, хто і памірае. Бог жа паказвае сваю любоў да нас тым, што калі мы былі яшчэ грэшнікамі, Христос памёр за нас. Господи, дай мне зразумець, што значыць раны і кроў Сына Твайго, Ісуса Христа. Той прапаведнік у Берасці казаў, што трэба паверыць. Господи, дай мне веры. Я стаміўся ад гэтага жыцця, напоўненага мітуснёй. Я расчараваўся ў сабе і ў людзях. Я не маю больш сілаў. Господи Ісусе, Ты памёр за мяне. Дык возьми маё жыццё. Возьми маё жыццё ў свае рукі. Я хочу жыць для Тебе. Скажи мне, что я маю рабіць. Покажи, что такое праведное жыццё. На Тебе спадзяюся. Не пакінь мяне, бо я слабы, Господи. Николай, ты что, молишься? Молюся. Але яшчэ нядаўна ты казаў, што справы ідуць добра, трэба толькі больш працаваць і ўсё будзе мяняцца да лепшага. Да лепшага можна мяняцца толькі дзякуючы Господу. Што я зрабіў? Стаўся канцлерам, маршалкам, уладальнікам велізарнага багацця. Але ўсё гэта нішто перад абліччам Господа.
Як мяне ўзгадаюць людзі гэтай зямлі, што пра мяне скажуць нашчадкі? Згіне ўсё, што Господ не дабраславіць. Миколай, памятайся і як ты разважаеш, што ты кажаш? Ці можа так размаўляць канцлер дзяржавы? Канцлер мусіць разважаць пра будучыню. І сёння я знайшоў яе. Я знайшоў сваю сапраўдную будучыню. Я іду за Господом Ісусом Христом. А мне што рабіць у тваёй манаскай будучыні? Куды мне дзецца? Я табе прапаную ісці разам са мной. Прабач, Миколай, я спадзявалася атрымаць сур'ёзны адказ. Але як могуць прызываць таго, у каго не паверылі? Або як паверыць у таго, пра каго не чулі? Але як пачуць без прапаведніка? Таму вера ад слухання, а слуханне ад слова Божага. Ці пан канцлер ксяндзом зрабіўся? Набажэнства замест балю ладзіць. Хутчэй евангелікам. Даўно я чуў пра тое, што князь ваявода да іх вялікую прыхільнасць мае. Але сёння пераконваюся, што гэта праўда.
Вялікі дзень сёння ў нашай краіне. А што такога вялікага сёння адбылося? Яшчэ не адбылося, але хутка адбудзецца. Шановные гости! Громадяне державы нашей Великого княства Литовского. Я запросил вас сегодня сюды, каб сказать вам одну вельми важную речь. Я долго думал и разважал над тем, что вы зараз почуете. И чем больше я думал и поглублялся, тем больше я разумел, что ни для меня, ни для краины іншей дороги нема. Усе вы ведаете, чули, что отбывается теперь на Заходе. Многие народы меняются. Некоторые краины мы уже не познаем. У чым причинах этих зменов? А причина тут одна. Вера у живого Бога. Вера у прабачэння грахоў праз ахвяру Сына Божага Иисуса Христа. За гэтай верой будучыня, тому что яна грунтуецца на правде, и гэтую правду усемагутны Господ открыл мне, никчемному человеку. Усе вы ведаете, 2 года тому я поховал свою сестру и своего брата. Мой брат Ян покинул мне только одну речь. Вось гэтую Библию. Менавіта яна и расплющила мне вочы, и я не жадаю больше жить у темры. Я обвяшчаю, что от гэтага моменту я выракаюся ўсіх своих грехов и иду за Господом. Библия станет основой моего життя. Я зраблю ўсё, каб яна стала основой життя для ўсёй нашей краины. И с Божьей допомоги, с Божьей ласки мы станем самым цивилизованным, самым адукованным и самым свободным народом Европы. От этой недели я открываю молитвенные сходы в моем палаце, на якія запрашаю всех вас. Наш князь литовский Жигимонт Август так само атрымаў запрашэнне и отказал згодай. Праз месяц ён будзе тут. Слава нашему Господу! Амен! Амен! Прошу меня пробачить, але я не могу сказать амен. Бо это ганьба и здрада. Мне нават соромно тут заставаться, и я покидаю этот палац. А что ты скажешь, братья? Я не ведаю. Мне трэба подумать. Я привык верить тебе, але тут все так нечакано. Раз месяц я запрашаю сюды всех вас в гэты палац на супольную молитву, пасля якой нас чакае святочны баль. Смелую заяву ты зрабіў, браце. Не думаю, што гэта выкліча вялікую задаволенасць сярод шляхты. Ты ж сам бачыш. Ці добра ты, князь, падумаў? Ты хочаш увесці ў краіне новую веру? Не новую, але обновленную. Господь открыл мне сердце.
Няма таго радзівіла, якога ты ведаў шмат гадоў. Я цяпер хрысціянін. Христианин? Хрысціянін? Мне здавалася, што ты народжаны был і ахрышаны ў святой хрысціянскай веры. Народжаны, але не адроджаны, браце. Разумееш, цяжка называцца хрысціянінам і не ведаць, што напісана ў Бібліі. Цяжка хадзіць у царкву і не ведаць, збаўлены ты ці не. Раней я называўся хрысціянінам, а цяпер я ім стаў. Пачакай, калі ласка. Не паспяваю за твоей думай. Што значыць стаў хрысціянином? Выходзіць, што я, усе нашы з табой сваякі да прыяцелі, толькі называюцца хрысціянамі, але не з'яўляюцца імі. Ты ж мяне не даслухаў, браце. Пачакай трошкі. І хутка зразумееш, што я меў на ўвазе. У нейкі момант я раптам зразумеў, што я з'яўляюся найвялікшым грэшнікам на ўсёй зямлі, і па сутнасці я іду ў пекла. Не перабольшвай, браце, не такі ты ўжо і кепскі чалавек. Столькі робіш для краіны. Чалавек як трава. Сёння сохне. Сёння ў росквіце, а завтра сохне. Мементо мори, браце, нішто не вечна. Пасля смерти нашей любой сестры Барбары и любого моему сердцу брата Яна, я раптам задумаўся пра сын свайго жыцця. Узгадаў я словы брата, які распавядаў мне пра Лютера, пра Біблію, пра апраўданне веры. І размаўляў з некаторымі людзьмі, якія маюць веру хрысціянскую. Я пачаў маліцца, я пачаў чытаць Слова Божае, і Господ адкрыўся мне. Скажи мне, што ёсць нашай ахвяры? Нашыя перамогі дзеля нашай краіны, калі мы ў сваім уласным жыцці не можам перамагчы грэх. Я зразумеў, што мае грахі прабачаны праз ахвяру Сына Божага Ісуса Хрыста. І ўсё, што мне трэба зрабіць, гэта паверыць у тое і пачаць жыць адноўленым жыццём. Ведаеш, в Бібліі ёсць адказы на ўсе пытанні, толькі мы яе кепска ведаем. Ну скажы мне, ты ж прагнеш, каб наша краіна, наша бацькаўшчына заяснела і закрасавала. Добро Великого княства Литовского – это моего жыцця. І майго таксама. Таму я і шукаў Господа Ісуса Христа, і я знайшоў яго, браце. Скажите, шановная пані Альжбета, а што гэта у вас зараз адбылося? Ці муж ваш, шановны пан канцлер, веру новую прыняў? Ці пані ведала пра гэта? Ласкавая моя пані, пабожнасць майго мужа ўсім вядома. Ён часта і падоўгу моліцца, але што здарылася з ім сёння, я і сама до канца не разумею. І сённяшняя ягоная прамова для мяне таксама сталася нечаканасцю. Не ведаю, што і думаць. Калі шановная пані не разумее, то я їй патлумачу. Канцлер наш, а ваш муж, князь воевода Миколай Радзівіл, еретыком зрабіўся. Падкрэсля называе себе хрысціянінам, быццам бы мы ўсе нехрысці. Кажа аб сапраўднай веры, нібыта продкі нашыя дурнямі былі і не ведалі, во што верыць. Дарэчы, гэтай сваёй заявай ён і ваш, шляхетная пані, у бязбожнасці звінаваціў. Немагчыма яго зразумець, шаноўная княгіня. На сойме ідзе мова пра тое, што вайна блізка. Наш пан канцлер заяўляе, што ён у Бога паверыў. Біблію, бачыце, прачытаў. Як мы можам ваяваць з ворагам, калі ў сваім доме адзінства няма? Калі наш правадыр выдае такі варты жалю прыклад. Як вы думаеце, пані Альжбета, да чаго гэта ўсё можа прывесці? Я ўжо казала, што не ведаю, да чаго мне рыхтавацца.
рыхтуйцеся да самага горшага. Спачатку ваш муж страціць пасаду, а потым пакіне сям'ю. Не кажите так. Ён мяне кахае. А наши дети? Яго вялікі князь паважае. Сёння не можа быць. А заўтра вы паглядзіце, да чаго ўсё ідзе. Пан канцлер перастае цікавіцца жыццём. У доме царкву зрабіў, а потым зробіце манастыр. Дык што ж мне рабіць? Пераканайце мужа ў тым, што ён памыляецца. Скажыце, каб не ішоў за еретыкамі. Добра. Я паспрабую. На вас, шановная пані, уся надзея. Вырвіце яго з лап герэзіі. Ваша милость! Ці можете аддаць хвіліну на размову з жонкай? З вялікай радасцю паразмаўляю з табой, моя милая пані. З таго моманту, як мы ажаніліся, прайшло амаль 5 год. Гэты час я лічу найлепшым у сваім жыцці. Што цябе непакоіць? Кажы мне, важна гэта ведаць. Ты мяне непакоіш, ваша мосць. Я? А ў чым прычына? Прычына ў тым, што я выходзіла замуж за аднаго чалавека, а праз некаторы час высветлілася, што я вымушана жыць з іншым. Ты змяніўся, Мікалай, змяніўся непазнавальна. Я стаў горшым? Ты стаў іншым. Я кахаю цябе па-ранейшаму, але я ніяк не магу зразумець, чаму ты пайшоў насуперак усяму свету. Уся шляхта толькі і кажа, што князь Радзівіл веру новую прыняў, з дому царкву зрабіў. Ты разумееш, што адбываецца, ты разумееш, што ўсе смяюцца. Ведаеш, я бачу, як павінна будавацца маё жыццё. Я бачу будучыню сваёй краіны. Господ перамяніў мяне. Паслухай, калі ён адкрыў маё сэрца, ён таксама адкрые і тваё, і шляхта, якая цяпер незадаволеная, убачыць перамены ў краіне і сама зменіцца. У мяне шмат сяброў, шмат саюзнікаў. Але больш за ўсё, і менавіта цяпер мне патрэбна твая дапамога. Я прашу цябе, зразумей мяне. Моя дапамога. Ты сваімі ўласнымі словамі мяне ў бязвер'і абвінаваціў, ты публічна абвінаваціў усю шляхту ў бязбожнасці. Хочаш усіх перакроіць на свой лад, у вялікім княстве новую веру ўвесці не. У гэтым я цябе не падтрымаю, нават не думай. Ты мусіш стаць ранейшым. Ты просто не можаш быць прапаведнікам, ты дзяржаўны муж, а паводзіш сябе як ксёндз падчас казання. Цябе просто знішчаць. Альжбета, ты ўсё не так зразумела. Я ўсё цудоўна зразумела. Для цябе уласныя перакананні даражэйшыя. Даражэйшыя за жонку і дзяцей. Хочаш з дому манастыр зрабіць. Спыніся. Спыніся, князь, спыніся, пакуль не позна.
Вільня! Палац Радзівілаў! Вільня! Резиденция великого князя! Прабачце, Ваша Экселленция, до вас прибыв шановний пан Адам Канарський. Вітаю, пані Адам. Надзвичай приємно бачити тебе. Да я, признаться, вельми рады бачить вас. Что привело такого важного человека в мой стиплый дом? А чули, Ваша Святость? Князь Радзівіл стаўся евангелікам. У сваім палацы збор геретыцкі ўчыніў. А яшчэ запрасіў на сваё набажэнства великого князя Жигемонта. Чуў. Мало того, что публично обвясціў про свою веру, дык распачаў вялізную дзейнасць, каб яе пашырыць. Відаць, жадае, страшна нават і ўявіць, зрабіць веру евангелікаў дзяржаўнай. Прагне быць Кальвіном і Лютарам у адной асобе. Ну, дзяржаву у нас, Ваша Святость, не канцлер кіруе, а вялікі князь. Але мушу прызнацца, што воевода Віленскі і мяне вельмі палохае. Вітаю тебе, пане Астафею. Молились мы тут за тебе, пакуль ты там перамовы вел в Москве с тамтэйшым воеводой. Дякую за молитву, я их адчуваў. З московским князем заключили угоду. Не веру я, правда, што ён датрымае міру, але ўсё воля Божия. Як ты, што ў цябе чуваць? Все добро. У Верости открыл новую друкарню. Вось катехизис, только что надрукавали. У Берасці ён заснаваў друкарню. Не здзіўлюся, калі такая ж друкарня будзе і ў Нясвіжы. Вось яго нядаўняе выданне. Малы катехізіс для люду простага. Па гэтым катехізісе вучаць дзяцей у евангеліцкіх школах, што пры іхных зборах. Баюся падумаць, што будзе пасля. Шляхта пачне захапляцца новай верай, паўсюдна зборы іхныя будаваць. Хочу, каб вялікі князь прачытаў і спрычыніўся да веры. Трэба, каб просты народ, каб шляхта ды баяры панцырныя да слова прычыніліся. Вось што зменіць краіну. Калі так пойдзе далей, мы загінем. Спыніце пана канцлера, пакуль не позна. О, вельмі перапрашаю, але якраз пра гэта я хацеў вас прасіць. Пан, мае месца ў сенаце вялікае княства, вялікі князь да вас прыслухоўваецца. Евангелікі робяць друкарні, і вы рабіце. Яны ладзяць школы, а вы тым жа займайцеся. У нас жа свабода. Ды такая свабода, што сёння іншыя народы нам зайздросцяць. Як, дарэчы, ідзе падрыхтоўка зямельнай рэформы? Ці ўсё вялікае княства літоўскае пан канцлер разбіў на валокі? Ну, не, пакуль што не ўсе. Да сваіх земляў ніяк рукі не даходзяць. А калі сур'ёзна, то маю я на думцы, што не толькі зямельную справу нам трэба рэфармаваць, але і статут наш таксама вялікай працы патрабуе. Ну так, канешне, бо свабоды павялічыліся, а законы засталіся старыя. Ты памятаеш пра маё запрашэнне на малітоўны сход у маім палацы? Канешне, памятаю, як ты ўсіх здзівіў, што ў сваім палацы набажэнства наладзіў, ды яшчэ вялікага князя запрасіў. Дык вось, вельмі важна, што скажа Жигемонт. Бо ўклаў мне Господ у сэрца, што наша краіна павінна быць евангельскай, дзе ўсе, ад апошняга чалядніка да вялікага князя будуць будаваць сваё жыццё, грунтуючыся на Бібліі. Трэба, каб свабодай людзі цешыліся ў поўнай меры. Каб жа ж гэта свабода, ласкавый пане, нас да гібелі не прывяла. Пабачце, што ў Швейцарыі робіцца. А ў немцаў? Пераканайце вялікага князя не ехаць да Радзівіла. Інакш, баюся, што мы ўжо будзем не мы, а наша краіна не нашай. Ты ўжо і так вельмі шмат зрабіў, каб наша краіна стала евангельскай, але хачу папярэдзіць цябе пра адну рэч. Якую?
Непрыятели наши маюць тверды намер перашкодзіць Жыгімонту праехаць да цябе на набажэнства. Рыхтуецца змова з мэтай не дапусціць великага князя на евангельское служэнне. А Жыгімонт чалавек слабавольны, куды ветер падзьме, туды ён і пойдзе. Что ж, неўзабаве буду мець размову з яго великакняжскай мосцю, панам нашим і дзецішам Жыгімонтам, толькі я наперад ведаю, якім будзе адказ нашага монарха. І ўжо скажа, што князь Радзівіл свае грошы дае на дзяржаўныя патрэбы, што яго шмат. Зайздроснікаў. Яшчэ нядаўна ён быў жанаты на Барбары, таму мае вялікі сантымент да радзівілаўскай фаміліі. Да ўсяго ж я чуў, што і сам Жыгімонт цікавіцца верай евангелікаў, а яшчэ лістуецца з некаторымі геретыкамі. Усё ж прашу цябе, пані каралеўскі сакратар, возьміце за гэту справу. Даю слово, што возьмуся. Калі ж Радзівіла не стрымаем сёння, заўтра ён усіх нас за сабой пацягне. Боже, барані. Аднак заявляю перад небам і перад пеклам, што я касцьмі лягу, каб не пусціць Жыгімонта ў палац Радзівіла. Не перабольшвай, пане браце. Жыгімонт мае добрае сэрца, хаця часам яму не хапае цвёрдасці. Але будзь упэўнены, калі ён абяцаў, ён прыедзе. Жыгімонт прыедзе, будзь упэўнены. Ну дай Бог. Дай Бог. Чуў? Нарэшце, хоць нешта ты ведаеш. А што чуў? Ну, што ў Вільні неспакойна. Князь Радзівіл стаў евангелікам. Вось які неспакой у Вільні. Радзівіл евангелік? Адкуль ведаеш? Хто казаў? Вушы маю, дык і пачуў. Таму і выклікаў нас пан канцлер у Вільню, каб некаторым паказаць, што прыбыткі ў краіне павялічваюцца. А што ў гэтым кепскага? Што кепскага? Што кепскага? Нам-то з табой нічога. Але некаторым прыйдзецца на службу раней уставаць, бо трэба ж будзе маліцца раніцай. А калі сур'ёзна, не скруціш цяпер нічога, не схібіш нідзе. Дык што? Радзівіл цяпер будзе сам за ўсім сачыць? Ой, працягваю здзіўляцца, як пан Радзівіл цябе яшчэ са службы не пазнаў. Туга разважаеш. Там, дзе канцлер евангелік, там і падканцлер евангельскую веру вызнае, і пісар, і маршалак, і падскарбі. Усе вакол з бібліямі. І? Ну як тут што абыдзеш? Як закон пад сябе падкруціш? Што? Слухай, а што нам рабіць? Біблію чытаць трэба. Кажуць, там і пра мытнікаў нешта напісана. Абяцаны баль! Мужи, браты,
Пане и паненки, я дякую вам за то, что вы пришли сегодня сюда, за то, что мы могли разом молиться и прославлять Господа нашего Иисуса Христа. Наш святочный баль мае хутка распачацца, але пакуль што мы працягваем чакаць на вялікага князя Жыгімонта Аўгуста, які абяцаў уганараваць нас сваёй прысутнасцю. Чакаем, панове, чакаем. Ці не прыехаў вялікі князь? Не, ваша милость. Посылали похолку в город, а вот я вернусь ни с чем. Посылайте еще раз. Добре. Чей? Что же нарушить? Чему его нема? Что такое? Не разумею. Вы чулі, што сёння ў Вільні адбылося? Не. Кажуць, што вялікі Жыгімонт ехаў уже сюды на набажэнства да Радзівіла. А тут да яго выйшаў біскап Пратасевіч і кажа: нашы продкі іншай дарогай да храму ездзілі. А потым узяў великакняскага коня за аброт і павёў у іншы бок ад Радзівілавага палацу. Дык што, Жыгімонт не прыедзе? Не. І мне вельмі цікава, як Радзівіл з гэтай канфузіі будзе выкручвацца. Хвалюйся, пан канцлер, прыедзе вялікі князь, прыедзе. Нешта доўга ён не едзе. Напэўна, я штосьці зрабіў не тое. Нешта я зрабіў не тое. Не параюся з Господом, справу змарнаваў. Миколай, трэба пачынаць. Я не магу. Госці чакаюць. Я не магу. Жыгімонт павінен быць сёння галоўным. Не магу без Жыгімонта пачынаць. Што рабіць будзем? Шляхта хвалюецца. Гонар вялікага канцлера пад пагрозай. Не будзе балю. Няма вялікага князю. І музыкі не будзе. Мужы, браты, грамадзяне дзяржавы нашай вялікага княства літоўскага, я яшчэ раз хочу сказаць, што без вас я нішто. Без вашых шабель і малітваў нішто нашая краіна. Але сёння я вас расчарую. Балю не будзе. Якая ганьба, кара Божа на еретыках. Нарэшце дачакаліся. Даведаліся, хто ёсць хто. Вялікі князь адвярнуўся ад нашага евангеліка. Дзяржаву ён хацеў змяніць. Вельмі мне прыкра, князь, што даводзіцца казаць такія рэчы ў тваім доме. Але ж баюся, іншага разу ўжо можа і не быць. Ведай жа, князь, што ўсе твои ўчынкі — гэта вялікі смутак для айчыны. Адумайся, княжа. Тое, што ты пачаў рабіць, выгадна Маскве і Польшы, якія толькі і чакаюць зручнага моманту, каб нас захапіць. Не забывайся, князь Радзівіл, на пункты гарадзельскага прывілею, якія нашы дзедзічы Вітаўт і Агайлам супольна падпісалі. Калі будзеш і далей хіліцца да евангелікаў, то можаш і пасадзе паставіцца, бо мы будзем апеляваць да вялікага князя і не спынімся ні перад чым. Мы не спынімся. Я прошу мяне прабачыць, але ніякіх законаў ни божых, ни чалавечых я не парушаў. Я не зрабіў нічога супраць дзяржавы нашай вялікага княства літоўскага. Больш за тое, я знайшоў тое, што я шукаў. Усемагутны Господ адкрыўся мне, нікчёмнаму чалавеку. Ён пазбавіў мяне ад вечнай смерці. І я не жадаю больш жыць у цемры. Я не буду выракацца Господа! Я не буду выракацца Господа! Ну что, пан канцлер? Маем, что маем. Вялікі князь не прыехаў, са шляхтай выйшла нязгода, ўсё праз тваю незразумелую веру. Не разумею, для чаго табе ўсё гэта. Глядзі, Мікалай. Пасварыся з Жыгімонтам, пазбавіся пасаду, што тады рабіць будзеш?
Галоўнае з Господам не пасварыцца. Не чакаў я, што Жагімонт не прыедзе. Але не бывае так, каб усё было добра. Ёсць Бог, ёсць і д'ябал. А пра дзяцей ты падумаў, калі веру мяняў? Як яны будуць жыць, калі вакол ідзе пагалоска, што іхні бацька геретык? Альжбета, калі я прыняў рашэнне ісці за Господам, перш за ўсё я думаў пра дзяцей. Я думаў пра нашчадкаў. І я зраблю ўсё, каб яны пайшлі маім шляхам і зрабілі гэтую краіну евангельскай. Твоим шляхом. У страшным сне не убачишь. Ты жадаешь и детям тех бедов, что стягнул на весь наш род? А коли я выходила за тебя замуж, ты обещал, что я буду першей пани великого князства. А зараз меня чекает перспектива стать жонкой изгоя. Ты ничего не зробил, как выконать свои обещания, не все твои слова. Мана. Альжбета, я прошу тебя не забывать, што гэта дзякуючы мне ты жывеш у гэтым палацы, маеш маёнткі па ўсёй Літве. Дзякуючы мне ты маеш княжскі тытул і першае месца на ўсіх балах і на ўсіх прыёмах. Да забирай ты свои маёнтки, свои палацы и тытул. А мне покинь выхование наших деток. Я не хочу, как праз твои глупства яны пакутваюць. Вера гэта не глупство. Альжбета, вера гэта не глупство. Я яе выпакутаваў. Ты ж все ведаеш. Ты павінна мяне зразумець. А калі я не могу зразумець незразумелых для мяне рэчаў? Вось Біблія. Пачні чытаць, і ты хутка ўсё зразумееш. У мяне шмат што ёсць да чытання. Прашу цябе, пачытай. Біблія гэта зварот Господа да чалавека. Да цябе. Дозвольте привітати вас, шановна пані Альжбета. Вітаю, пан міністр. Скажіть, ось як книга, няхай собі і Біблія, може змінити лёс чоловіка? 2 годы тому я був затриманий у Бересті. Я чекав вирашення мого льосу, і Господь послав у той славний город вашого мужа. Тады я ўпершыню побачив у ягоных руках менавіта вось гэтую Біблію. На той момент ён чытаў яе ўжо 2 гады. Мы разважалі над тым, што значыць праведнік верай жыць будзе. Пасля нашай размовы я атрымаў дазвол жыць у Літве. Моя даўняя мара стала рэальнасцю. И я маю привилей служить Господу. А что значит служить Господу? Служить Господу, літасцівая пані, гэта значыць рабіць тое, дзеля чаго ты народжаны. Дзеля чаго цябе Творца стварыў і прызначыў. Вось, напрыклад, ваш муж, найяснейшы князь Мікалай Радзівіл, служить Господу тым, што перамяняе краіну. А я служу тым, што будую царкву. І агульнае паміж намі тое, што, атрымаўшы адкрыццё ад Бога, мы імкнемся ўсе сілы накіраваць дзеля пашырэння валадарства Божага. А як это вы атрымалі адкрыццё?
Няўжо анёл Божы спусціўся з нябёс і прамовіў вам у вушы? Каб атрымаць адкрыццё літасцівай пані, не абавязкова пабачыць анёла. Дастаткова шукаць Бога і стаяць у праўдзе адносна самога сябе. Ён абавязкова адгукнецца на тваё запрашэнне, і гэтая сустрэча з Ісусам перамяняе ўсё жыццё. Ты перастаеш жыць для сябе і пачынаеш жыць для Бога. Пан міністр, скажыце, вы лічыце, вы зрабілі правільны выбар у сваім жыцці? Лічу, што адзіна правільна. Мікалай, я пачала чытаць, і мяне адолеў сумнеў. Можа, я неправільна што чытаю, можа, трэба пачынаць Я думаю, што Біблію трэба пачынаць з Евангелія. Найлепшы варыянт, на маю думку, Евангелія паводле Марка. Яно простае, яснае, зразумелай мовай напісана. Почитай по одному ці два раздзелы, і хутка ты прачытаеш увесь Новы Запавет. А я подумала, можа, некаторыя месцы мы маглі бы чытаць разам. Можам пачаць хоць зараз. З чаго пачнем? З псальмаў. З якога? 118. Такі вялікі? Ён крыху дае магчымасць адчуць ласку і веліч Божую. Шчаслівыя тыя, у якіх шлях беззаганны, якія ходзяць паводле закону Господа. Шчаслівыя тыя, якія захоўваюць словы ягоныя, усім сэрцам шукаюць яго. Як салодкія словы твае, паднябенне майму, саладзей замёт вуснам маім. Праз запаведзі твае я разумным зрабіўся, дык ненавіджу кожны шлях і лжывы. Слова тваё светач для стоп маіх і святло на сцежцы маёй. Я пакляўся захоўваць пастановы праведнасці тваёй і спаўняю гэта. Нахіляю я сэрца, каб заўсёды паводле тваіх пастановаў хадзіла яно аж да канца. Мікалай Радзівіл Чорны на працягу 12 год быў лідарам руху рэфармацыі ў Вялікім княстве Літоўскім. Ён заснаваў дзесяткі збораў па ўсёй краіне, друкарні ў Берасці і Нясвіжы. У Берасці было надрукавана больш за 40 кнігаў, сярод якіх славутая Берасцейская Біблія, якую яшчэ называюць Радзівілаўскай. Як фактычны кіраўнік Вялікага княства Літоўскага, Мікалай Радзівіл Чорны спрычыніўся да адной з самых удалых эканамічных рэформаў у нашай гісторыі – валочнай памеры, а таксама да падрыхтоўкі другой рэдакцыі статута Вялікага княства Літоўскага. З імем Мікалая Радзівіла Чорнага звязаны час найбольшага культурнага і палітычнага ўздыму нашай краіны – залаты век Беларусі.